магчымага вызвалення Анджэя Пачобута, што таксама выстаўляецца Варшавай, гэтага можна чакаць? Ну, хотелось бы. Тут відавочна было, што не будзе такога, што спачатку Лукашенко вызваліць Пачобута, а потым Варшава адчыніць мяжу. Бо Лукашенко, ну, явно сего яшчэ, ну, скажем так, неприязнасцю, мягко скажем, а можа и ненавистью до Польши, до всего польского, ён бы это успрымал как то, что его любимое слово нагнули. Я думаю, тут, калі змаглі не дамовіцца, то спачатку мы открываем мяжу, потым вызваляецца Пачобут. Гэта не гарантавана, но я бы даў гэтаму даволі вялікі працэнт, што ў бліжэйшыя тыдні, магчыма, до 7 лістапада, ведаеце, афіцыйны Менск любіць такія святы і такія даты, Пачобут будзе вызвалены. Паўтаруся, калі ён не будзе вызвалены, тады, ну, просто перад там беларускім, польскім грамадствам, ну, пастае пытанне, навошта тады рабіўся гэты крок, гэты інструмент падключаўся, і навошта ён быў вернуты, прыўзняты, калі, ну, Варшава нічога не дабілася. Я даю этому даволі малы працэнт.